Гісторыя адбылася гадоў 10 таму. Дзяўчынку-ліцвінку штурхалі уступіць у ганебныя піянеры. Маці напісала афіцыйную заяву, што, маўляў, забараняе безейная маці згоды прымаць дзяўчынку ў ганебныя піянеры. Дзяўчынку не прынялі. Затое ўсім іншым бацькам раздалі бланкі, на якіх яны напісалі, што даюць згоду на ўступленне ў ганебныя піянеры. Маці выклікалі у КДБ, выклікалі ў школу і на маці ціснулі. Спадзяюся, што ўсё было далей без турмы, без пазбаўлення бацькоўскіх правоў, бо іхнюю сям'ю паставілі на ўлік як сацыяльна небяспечную для дзіцяці. Здагадайцеся, па якіх прычынах? Па палітычных, па ідэалагічных. Штотыдзень прыходзілі і глядзелі, што там дзяўчынка есць, што яны глядзяць, што там апавядаюць, што чытаюць і так далей. Гонар запраўднай маці. Змагаемся пад акупацыяй. Жыве Літва, Беларусь!